Я вам скажу, што ў роднай хаце утульна, весела і жарт. У нас яшчэ і храм навукі, дзе рады ўсе вітаць і вас. Не ўсе гімназіі падобны, з'яднаны мовай мы сваёй. Настаўнік, вучань і дырэктар на мове гутараць адной. Добрый дзень! Я, Пячонова Кіра Александровна, кожны дзень адкрываю дзіўны свет хіміі навучэнцам гімназіі нумар 9 горада Мінска імя Дмітрия Михайловича Манкевича, урокі ў якой праводзяцца на беларускай і рускай мовах. Раней я думала, што хімія – гэта пра формулы і рэакцыі ў колбах, пакуль не зразумела галоўнага. Самыя важныя рэакцыі адбываюцца не паміж рэчывамі, яны адбываюцца тут, у галовах і сэрцах маіх вучняў. Мая задача – не перадаць гатовыя веды, як рэагент, з адной колбы ў другую. Мая задача – стварыць умовы для рэакцыі, задаць правільны тэмпературны рэжым даверу, дадаць каталізатар здзіўлення і назіраць, як запальваюцца вочы, як пытанне сутыкаецца з гіпотэзай і нараджаецца разуменне. Вось яна, формула майго урока. Для мяне поспех – гэта не толькі 100 балаў на ЦТ, хоць гэта і выдатна. Поспех – гэта калі былы троечнік прыносіць артыкул аб новых матэрыялах і кажа: «Вы мелі рацыю, гэта цікава». Гэта калі урок становіцца прасторай для дыялогу, а часам і для смелых памылак, таму што без памылак няма пошуку. Я вучу не хіміі, я вучу думаць, сумнявацца, шукаць прычынна-выніковыя сувязі не толькі ў прабірцы, але і ў жыцці. Так нараджаюцца нашы перамогі на алімпіядах, даследчыя праекты, якія потым вырастаюць у сур'ёзныя студэнцкія работы. Так гімназічная лабараторыя становіцца стартавай пляцоўкай у навуку і ў будучую прафесію. І не проста настаўнік, я суаўтар гэтай рэакцыі пад назвай пазнання. У сучаснай адукацыі, як і ў хіміі, нельга стаяць на месцы. Трэба змешваць традыцыі і інавацыі, лічбавыя інструменты і жывыя эксперыменты. Я гэта раблю кожны дзень, таму што веру, сапраўдная магія не ў ператварэнні свінцу ў золата, а ў ператварэнні цікаўнасці ў веданне, а веданне ў мудрасць.